Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць наш эфір праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў жывым эфіры, і сёння мы абмяркоўваем электратранспарт. Электратранспарт у Беларусі развіваецца як нацыянальны прыярытэт, і адно з наступстваў такога рашэння ў тым, што ў буйных гарадах грамадскі транспарт плануецца цалкам зрабіць электрычным. Што ў гэтым добра, што ў гэтым дрэнна, якія ёсць падводныя камяні, пра гэта размаўляем з нацыянальным экспертам па транспарце праграмы развіцця ААН Паўлам Астапенем. Прывітанне, Павел. І экалагічным актывістам Паўлам Гарбуновым. Прывітанне, Паша. Прывітанне, Я Паша. не ведаю, ці... Да, і Павел Свердлов таксама. Сёння у нас тры Пашы. Напісаў, што ты экалагічны актывіст. Магчыма, ёсць нейкія больш фармальныя рэгаліі, якія трэба больш фармальныя. Я старшыня правлення Мінскага роварнага таварыства. Я так разумею, што ровары гэта ў нечым па духу саюзнікі электратранспарта. Вот раварысты і электратранспартнікі. Па менш меры, калі мы кажам пра ровары і пра электрычны транспарт, і тое, і другое дапамагае нашым гарадам быць больш экалагічнымі і атрымаць лепшае паветра. Таму, да, у гэтым пытанні мы саюзнікі, але ёсць пытанні, дзе мы разыходзімся. То ёсць першае наступства прагназаванае ад таго, што грамадскі транспарт у буйных гарадах цалкам зробіць электрычным, палягае ў тым, што паветра ў гарадах беларускіх зробіцца больш чыстым. Ну, гэта можна сцвярджаць больш-менш пэўна, так? Ну, глядзіце, да. Насамрэч, у нас, калі нехта не ведае, ёсць нацыянальная стратэгія, якая прымалася Мінпрыроды па паляпшэнню якасці паветра ў буйных гарадах. Гэта стратэгія на 13 года, і там прапісана, што до 20 года у буйных гарадах 50% транспарта мусіць быць электрычным і чыстым, да? А зараз у нас 45%, да? Дык вось гэта праграмны дакумент, які там 7гадовы, і які там больш-менш неяк пад які ёсць грошы. А зараз тое, што казала Мінпрыроды на тым тыдні, гэта, ну, як бы я сказаў, такая першая ластачка пра тое, што можа быць лепш, але я б так спакойна адносіўся да такіх заяў, пакуль яны не перайдуць у праграму. Ну, проста трэба разумець, якія гэта грошы, да? Калі у нас каля 5000 аўтобусаў і гарадскіх, і перавесці іх на электрычныя, дык гэта там больш за 2,5 мільярды. Мільярды рублёў. Мільярды долараў. Таму, да, гэта каштуе, але з пункту гледжання экалагічнасці, нават калі гэта каштуе, ўсё адно, ну, на мой погляд, гэта трэба рабіць. Да? Каб гэта, ну, паветра было чысцей. Вось я не ведаю проста долі, можа там Паша больш ведае, колькі у нас грамадскі транспарт выкідаў дае, колькі прыватныя аўтамабілі. Мне падаецца, аўтамабілі прыватныя перавышаюць. Значна перавышаюць. Прабачце, Павел, зараз дадзім слова Паўлу Астапеню, але мы зараз хочам пагаварыць пра тое, наколькі істотная доля выкідаў камунальнага транспарта, які працуе на бензіне, на рухавіках унутранага спальвання, так, у агульнай долі выкідаў ад аўтамабіляў, так? Так. Ну, гэта залежыць ад канкрэтнага горада, але так, ну, у сярэднім гэтыя лічбы не превышаюць 5-10% ад усіх выкідаў. І каб разумелі, выкіды ад аўтатранспарта ў гарадах, зноў, в залежнасці ад, могуць састаўляць ад 50-60 до 80%. Ад усіх астатніх выкідаў. Да, ад усіх астатніх, так. То есть ёсць гарады, напрыклад, вось Баранавічы, там няма вялікіх прадпрыемстваў, няма гэтых прадпрыемстваў, якія робяць вялікія выкіды, там больш за 80% будуць выкіды ад аўтатранспарту. І вось у гэтай колькасці выкіды ад грамадскага транспарта, яны, ну вось, каб вы ведалі лічбы, грамадскі транспарт, так, нармальныя лічбы для такіх гарадоў стандартных, это недзе 2%. 2% гэта колькасць у аб'ёме руху, гэта колькасць грамадскага транспарту. Ну, але тым не менш ён курсіруе рэгулярна, і за кошт гэтага 2% машын, але гэта не будзе больш, чым 5-10%. Даюць все ж таки 5 працяжных 10%. Павел, наколькі гэта, любы Павел, в прынцыпе, наколькі гэта значная лічба? Мне здаецца, што ўсё ж таки так, лічба даволі значная, таму што, ну, калі чытаеш пра прыярытэты, якіх імкнуцца, пра мэты, якіх імкнуцца дасягнуць эколагі па ўсім
ўсім свеце, ну гаворка можа і весціся і пра паўпрацэнты выкідаў там пры змяшчэння CO2 ў атмасферы і гэтак далей. У прынцыпе 5-10%, відаць, гэтая гульня вартая таго, каб у яе гуляць. Ну, да, сапраўды так, адзінае, што трэба не забывацца, што можа асноўная мера, якая мусіць быць у гарадах створана, гэта перапрыярытызацыя, да? Гэта сучасная гарадская палітыка, якая будзе так крышку запавольваць аўтамабільны рух, развіццё аўтамабільнага руху і ўсё ж такі развіццё грамадскага транспарту, роварнага транспарту, да? Ну, прычым, напрыклад, чаму мы кажам пра электрычны гарадскі транспарт, да? Вось калі вы прыедзеце ў Эстонію, вы пабачыце, што кожная таксоўка, амаль кожная, яна электрычная. Да, значит, там зроблены умовы, каб вось аўтамабілі, якія шмат ездзяць, да, па горадзе, да, каб яны былі электрычнымі. Вось, калі мы кажам зноўку пра электрычны транспарт, ну, гэта гаворка пра тое, што тут не толькі дзяржаве трэба ўкладвацца ў пакупку новага транспарта, але зрабіць адпаведныя умовы, каб людзі набывалі электрамабілі, да, пераходзілі на іх, да. Ну, пакуль у нас, наколькі я ведаю, ўсё ж такі праблема з мытнёвымі падаткамі, там, да, я разумею, звычайная абсалютна у дачыненні да электрамабіляў ці не. Ну, шчыра кажучы, нічога зусім у Беларусі, нічога зусім не зроблена. Калі мы паглядзім, як гэта развіваецца ў свеце, ў іншых краінах, то само сабой нічога не рухалася. То есть усё, напрыклад, зараз нарвежцы гэта лідары ў гэтай тэме, да, у іх большая доля электратранспарту больше ў свеце, так, і гэта не само сабой, гэта вось гэта некія такія меры, які прымае дзяржава, у тым ліку і падаткі на ўвоз, і інфраструктура, і іншыя, то есть і сам бізнес, і людзі яны не будуць набываць. Ну, грошы, у першую чаргу ўсе лічаць грошы, і калі мы не створым гэтых прадпасылак, каб гэта працавала, то яно, ну, само сабой, яно не рухалася нідзе ў свеце. То бок на паспяховых краінах, то цуда не атрымаецца, калі мы нічога не будзем рабіць, і ў нас, ну, нічога не будзе. Перавод на электратранспарт камунальнага транспарту, гэта, ну, такая паўмера, а можа і не паў, а мера на 1/10 там і гэтак далей. 1/10 таго, што можа трэба зрабіць. Гэта добра, сапраўды добра, што там дзяржава пра гэта кажа, там, да, вось Міністэрства прыроды пра гэта кажа, там, ну, але гэта, да, адзінае з... Але калі, напрыклад, нават калі гэта хай это будзе 5%, калі гэта вялікія гарады, то гэта ўжо можна казаць пра 1000 тонн скарачэння ў год для вялікіх гарадоў, і гэта немало. Я вось памятаю вельмі добра момант, калі ў Мінску знялі тралейбусныя вось гэтыя шляхі на праспекце Незалежнасці, і замест гэтага пусцілі соты аўтобус. Тады, у прынцыпе, мы ўсе, ну, глядзелі на гэта вельмі дзіўна, маўляў, навошта экалагічны тралейбус замяняць аўтобусам. Ну, значыцца, зараз маятнік у іншы бок, значыцца, пайшоў. А як вы думаеце, чаму? Ну, я б не сказаў, што пакуль ён пайшоў, да? Пакуль мы не пабачым, як бы добра... Дэкларавана, да? Да, пакуль мы не пабачым праграмы, да яшчэ за грошы, каб там былі адказныя грошы, ну, пакуль гэта, ну, такая гаворка. Трэба заўважыць, што ў Менску адна з буйнейшых у свеце сетак, тралейбусных сетак, да? Буйнейшая была дагэтуль у Маскве, але вось Масква якраз пайшла па шляху, калі яны пачалі дэмантаваць проста лініі, там, да? Вось у Менску, дзякуй Богу, гэта засталося там, да, і... Ну, ўсё роўна дэмантавалі з праспекта, але, відаць, толькі там. Відаць, толькі там, да. Ну, і далей, насамрэч, добра, што дэкларуецца, што будуць у нас электробусы, будуць тралейбусы. Далей мы зараз проста будуць трамваі, да, Мінск кажа пра тое, што трамваі будуць развівацца. Дзякуй Богу, гэта пайшло. Далей мы проста будзем назіраць, напрыклад, як будзе развівацца электробусны і тралейбусны, там, да, вось тэхналогіі пакуль толькі электробусы толькі набіраюць сваю магчымасць, там, да. Таму вось першая замена
электробусамі тралейбуса была такая, ну, не вельмі дакладная з пункту гледжання экалогіі. Канешне, там электробусамі трэба Замяніць аўтобусы. аўтобусы. Ну так, першы электробус, які пайшоў у Мінску, наколькі я памятаю, пайшоў па маршруце 59-го тралейбуса, калі яны яшчэ тэставаліся. І таксама замянілі там 43-й тралейбус электробусамі і так далее. Відаць, гэта зручней замяняць менавіта звязана тралейбусы з тым, што электробусы прасцей было перадаваць у тралейбусныя паркі, бо там людзі умеюць працаваць з электрычнасцю. А аўтобуснікі якраз не маглі гэта рабіць. В прынцыпе, такая банальная прычына. Але з пункту гледжання развіцця гэта ўстойлівага электрычнага транспарта, гэта, ну, усіх толькі былі пытанні, навошта. То есть мы змяняем адзін устойлівы транспарт на, ну, пакуль што не вельмі зразумела, устойлівы ці неустойлівы. Ну, і зусім, калі казаць, цікавы магу вам расказаць такія факты. Вось я, натуральна, цікава. Да, у прошлым годзе быў на канферэнцыі па ўстойліваму транспарту у Алматы, і там, ну, мне здаецца, вельмі быў цікавы вопыт Масквы, дзе быў прадстаўнік маскоўскага вялікага аўтапарка, і яны казалі, што яны паэксплуатавалі вось у пілотным такім рэжыме, яны, ну, з усяго свету. Там электробусы былі з Японіі, з Еўропы, з Амерыкі, у тым ліку беларускі таксама яны абкатвалі. І вось што ён тады сказаў, якія ў іх вынікі былі, гэта тое, што зараз усё ж такі гэтыя сістэмы нельга разглядаць як вось сістэмы, якія працуюць ужо ўстойліва, і зразумела, што з імі рабіць. Ён адназначна сказаў, што гэта ўсё зараз гэта пілоты. І дакладна няма адказаў, як гэта лепш. Ну, сістэмы ёсць разныя, ведаеце, да, калі там доўга заражаем, доўга працуе, альбо там кандэнсатары супер які. І вось ён ён сказаў адно вядома, што гэта цікава, зараз працуюць усе ў гэтым баку, але што атрымаецца ў выніку, пакуль невядома. Вось такія вось вынікі. І таму, калі мы зараз размаўляем, ну, увогуле пра электрычны транспарт, то тут нельга забываць, вось я тут з вами згодны, што электробусы гэта тое, што новае, і зараз яно, мабыць, такое цікавае. Але ў нас ёсць вельмі сістэмы, які ўжо працуюць таго, да, трамвай гэты навогул, гэта першае, што з'явілася. Да, яму больш за 100 гадоў уже. І ён, як это, пацвердзіў сваю эфектыўнасць, але, ну, эфектыўнасць у нейкіх вось рамках. Тады ён, ну, ён можа працаваць не горш, чым метро. Тралейбус, зноў жа, зараз ён можа, уже новыя такія тэхналогіі з'явіліся, ён зараз можа працаваць і без рожкаў, як зараз. Да? То есть яго такі самы аўтаномны ход, які у электробуса, да, і, але вядома, як ён падазраджаецца, як яго эксплуатаваць, і нават нашы прадпрыемствы зараз гэта вось уже вытвараюць, і гэта працуе. У Кітаі, я гэта бачу, ўжо працавала, ну, не ведаю колькі, і вось гэты патэнцыял таксама можна ўжо зараз выкарыстоўваць. А ўсё ж такі электробус, ну, гэта вось такое, што зараз... Ну, як сказаў Павел Гарбуноў крыху раней, электробус — гэта штука не танная, да? Я думаю, што перарабіць ужо існуючы сабраны тралейбус нейкім чынам, каб ён меў запас аўтаномнага ходу, найхутчэй нашмат танней, чым вырабіць новы электробус і проста ўзяць і замяніць. І наколькі я разумею, калі мы кажам пра замену чаго заўгодна на электробусы, у нас паўстае пытанне, а што рабіць з аўтобусамі, з тралейбусамі, якія замяняюцца, да? Куды іх пусціць, як іх перапрацоўваць? Ці можна проста знайсці якое-небудзь месца дзе-небудзь падалі ад Мінска, да, і паставіць іх там, і няхай стаяць. Насамрэч, так яно ніхто не будзе выкідаць там новыя аўтобусы ці новыя тралейбусы. Ну, не новыя, але... Ну, наколькі я ведаю, там тэрмін жыцця аўтобуса, тралейбуса каля 10 год. Дык, ну, гэта значыць, што... У прынцыпе, можна лагічна замяняць стары транспарт на новыя электробусы. Будзе лагічна замяняцца. Ну, напрыклад, выбар, што электробусы ці тралейбусы, да, ну, ён будзе ўжо прымацца горадам у адпаведнасці ад сітуацыі. У тралейбусаў, які можа ехаць без рожак, ёсць значны плюс, што ён пазаражаецца па ходу, да, электробус мусіць выстойвацца там. І даўжыня руху ўжо сапаставім, і яно ўжо зараз працуе. Да. І я думаю, складана перарабіць стары тралейбус, каб ён стаў электробусам. Тут хутчэй ідзе праца, гаворка пра тое, дзе будзе больш карысныя электробусы, такія класічныя, якія даражэйшыя, а дзе тралейбусы, якія можа менш даражэйшы, бо там менш акумулятараў. Вось. Ну, і яшчэ як бы тэхналогіі таксама стаяць на месцы, да? Акумулятары танеюць адсоткаў на 20 на год. Так, можа, там... Павел, вымушаная вас перапыніць на кароткі выпуск навінаў. Праз 2 хвіліны мы вернемся ў студыі Еўрарадыё. Прагучала цікавая думка, дарэчы, пра тое, што цягам 10 гадоў ўсё роўна давядзецца
ну ці каля таго увесь камунальны транспарт замяняць, і чаму б не на электробусы ці на нешта іншае электрычнае. Я думаю, што з гэтага мы пачнем нашу наступную частку размовы. 2 хвіліны, навіны, не пераключайцеся. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы размаўляем пра электратранспарт. Чыноўнікі з Міністэрства аховы прыроды і навакольнага асяроддзя дэкларавалі нядаўна, што ёсць план у буйных беларускіх гарадах грамадскі транспарт цалкам зрабіць электрычным. Цягам папярэдніх 12 хвілінаў мы высветлілі, што пакуль гэта не будзе ўнесена ў праграму дзяржаўную з адпаведнымі выдаткамі, ну, пра гэта можна размаўляць, але ўсё ж такі як пра нейкую цікавую гіпотэзу. І зараз мы працягнем гэтую размову. У нашай студыі экалагічны актывіст і кіраўнік мінскага роварнага таварыства Павел Гарбуноў. Яшчэ раз прывітанне, Павел. І нацыянальны эксперт па транспарце праграмы развіцця ААН Павел Астапеня. Яшчэ раз прывітанне, Павел. Ну, прадстаўляю кожны раз кожную частку, таму што да нас могуць далучыцца пасля перапынку нашыя слухачы. Так, вось разабрались мы ў тым, што замена адных аўтобусаў ці адных тралейбусаў іншымі, ці, напрыклад, электробусамі, яна цалкам лагічная, у прынцыпе, у кантэксце проста жыцця горада. А наколькі, ці можна адказаць на такое пытанне, якое таксама хвалюе людзей, ну, якое я чытаў у сацыяльных сетках. Вось наколькі самі па сабе электробусы тэхналагічна менш экалагічныя, чым той грамадскі транспарт, які ёсць у Беларусі зараз. Тыя самыя батарэйкі, якія ў іх існуюць, да? Тыя самыя кандэнсатары, я не ведаю. Да? Ці ведаем мы, што з імі рабіць? Ці ведаем мы, як іх перапрацоўваць, каб яны не шкодзілі навакольнаму асяроддзю пасля таго, як электробусы самі ўжо адбегаюць сваё? Ну, бо я так думаю, што рабіць з гэтымі аўтобусамі, якія адпрацавалі, ўжо ўсім добра вядома і зразумела. Электробусы — гэта тэра інкогніта такая.
Тут Павел Гарбунов зноў так, пачынае. да. Тут можа трэба сказаць, што электробусы гэта ўсё ж такі, ну так я б сказаў, напрамак там, да, і зараз у іх там, напрыклад, суперкандэнсатары, але могуць быць і кандэнсатары іншага тыпу, да, могуць быць і графенавыя. Паглядзім, што там тэхналогіі дадуць там, да. І цалкам казаць пра тое, што электробусы не экалагічны нельга, бо ёсць рознага тыпу. Наадварот, мне здавалася, што электробусы самыя экалагічныя. Пытанне утылізацыі яно ставіцца справядліва, як бы, да, насамрэч у мяне няма адказа на гэтае пытанне, да, бо самі тэхналогіі яшчэ не адпрацавалі, як бы, да, і мы не пачалі утылізаваць гэтыя самыя электробусы, але як бы што добра, што гэта не батарэйка, да, вось пытанне з батарэйкамі тым, што яны маленькія, яны выкідаюць сваю сметніцу. Зразумела, што электробус, у якога там 2, 3, 5 тонн акумулятараў, сметніцу не выкінеш, сметніцу не выкінеш, ён будзе адпаведна адпрацаваны, і больш за тое энергетычна выгодна перапрацоўваць такія вялікія аб'ёмы. Таму, ну, я думаю, што беларусы не адзіныя, хто гэтым пытаннем займаецца. Таму я больш-менш тут веру ў тэхналогіі. Як бы, да, тое, што там. Ці можете пагадзіцца, Павел? Я магу дадаць, вось таксама зусім недавно меў размову з некаторымі экспертамі са Швецыі, Амерыкі, з Германіі, і вось, ну, самы скептычны зараз гэта нямецкія эксперты. Вось, яны, так, калі шведы, напрыклад, ужо вырашылі для сабе, амаль вырашылі, што яны ўсё ж такі будуць, яны робяць стаўку на электратранспарт, то вось немцы, напрыклад, яны пакуль вось так разважаюць. І вось гэтае пытанне, якое вы задалі зараз, то яны таксама вось яны пра гэта пытанне кажуць, бо для іх зараз не вельмі вядома, вось, напрыклад, наколькі больш экалагічная тэхналогія, па-першае, яны кажуць, тэхналогія вырабу, распрацоўкі гэтых акумулятараў. І сам выраб акумулятараў. Другое, гэта утылізацыя. Ну і вось яны кажуць, напрыклад, таксама незалежнасць. То есть калі мы робім стаўку на вось гэтыя акумулятары, то мы тут залежым, як яны кажуць, там гэтыя металы, якія ў склад ходзяць, яны таксама не вельмі проста, іх там дабываць, і т.п. То есть вось яны кажуць, то залежалі мы раней ад нафты, зараз будзем залежаць ад гэтых металаў. У прынцыпе, у пытанні ёсць палітычны нават складнік, залежнасць ад нафты, і яны пра гэта ў першую чаргу і кажуць, да, бо, напрыклад, ёсць іншыя плыні зараз, зноў жа, калі казаць пра нашу восточную суседку, то там вось такое мненне існуе, што газаматорнае паліва і газаматорны транспарт, яно нават больш эканамічнае, чым вось электратранспарт. І расійскія эксперты гэта там вельмі дакладна пацвярджаюць лічбамі. Ну, але, ну, вось... То бок, у прынцыпе, пацвердзіць лічбамі можна ўсё, што заўгодна. Так. Я разумею, з гэтай рэплікі залежыць ад таго, якімі рэсурсамі валодае твая краіна. Да? Калі твая краіна выкачвае, выпампоўвае нафту з зямлі, то газаматорны транспарт самы крутой. Ну, у прынцыпе, ён з эканамічнага гледзяшча і можа аказацца самы круты, таму што калі для Расіі танны рэсурс гэта нафта, а не танны рэсурс гэта металы... Нават яны кажуць не пра нафту, а пра газ. Вось у Расіі зараз пра газ. Вось яны, напрыклад, наколькі ведна, сур'ёзе хочуць на газ пераводзіць камунальны транспарт. Ён таксама выкідаў, так? Да, што больш-менш добра, да, бо там СО2 і H2O, там, да, гэта больш-менш чыстае. То бок ёсць яшчэ альтэрнатыва ў выглядзе газавага транспарту, якая ў Беларусі, я так разумею, у прынцыпе, не вельмі-то на дзяржаўным узроўні і абмяркоўваецца. У нас ёсць і газавыя аўтобусы. Ёсць, да. І яна абмяркоўваецца, і тым самым Мінпрыроды таксама абмяркоўваецца. І гэты накірунак таксама развіваецца. Не, але ён, мабыць, у вельмі такім далёкім фоне, бо пра электратранспорт зараз кажуць шмат болей, чым пра газаматорны. Мне здаецца, што калі мы кажам пра газавыя аўтамабілі ці гібрыды, гэта найхутчэй пра легкавы ці нават, ну, грузавы транспарт, але прыватны, да? То бок людзі, якія лічаць грошы, якія думаюць пра эканомію на паліве, яны, ну, робяць, развіваюць, да, і яны набываюць гэтыя і газаматорныя, і проста газавыя аўтамабілі. Вось, але пра масавае ўжыванне газу ў камунальным транспарце, у прынцыпе, не даводзілася. На жаль, не, але іншыя краіны якраз гэта і робяць. Там, да, бо... На біягазе, напрыклад, грамадскі транспарт у Еўропе шмат, які працуе на біягазе. Ну, але мне здаецца, што для нас, для Беларусі, можаце са мной пагаджацца, а можаце не, гэта таксама крыху палітычнае пытанне.
пытанне, таму што ад газа мы ўсё ж такі сапраўды залежым, да, дакладна так жа, як і Нямецчына залежыць там ад расійскага газа, так жа і мы залежым. Ну, можа, мы ў крыху там бліжэйшых стасунках з Расіяй, таму ў крыху лепшым становішча там па коштах. Вось, але электрычнасць гэта тое, чаго ў нас, мне здаецца, будзе бліжэйшым часам вельмі шмат, калі запрацуе беларуская АЭС. І не сакрэт, Александр Лукашенко сам нейкі час таму пытаўся ў чыноўнікаў: пакажыце мне, куды мы будзем энергію з беларускай АЭС выкарыстоўваць. І чыноўнікі нічога не маглі яму сказаць на той момант. Магчыма, электробусы — гэта такая палачка-выручалачка для чыноўнікаў, да? І ўсім добра. Як бы і экалогія, здаецца, падвышаецца, і знаходзім, куды выкарыстаць электраэнергію з беларускай АЭС. Можна так, так тлумачыць развіццё электробусаў у Беларусі? Тлумачыць можна, але лепш тлумачыць уже, канешне, па лічбах. Ну, па-першае, трэба заўважыць, што ўсё-такі беларуская АЭС — гэта таксама палітычныя пытанні. І калі мы залежалі ад паліва, дык зараз мы будзем залежаць ад таго, ад іншага паліва, ад іншага паліва і ад утылізацыі адкідаў гэтага паліва там, да? Але і што горшае пытанне там, да. Ну, але казаць, ну, калі пытаюцца, што, ну, пра тое, як колькі будзе спажываць весь электратранспарт, дык, ну, тут арыфметыка ёсць. Мы рабілі так званы сцэнар энергетычнай рэвалюцыі, рабілі яго для нас нямецкае аэракасмічнае агенцтва, ён у адкрытым доступе. Там прааналізавана, колькі зараз спажывае электраэнергіі Беларусі. Электраэнергіі Беларусі, у тым ліку транспарт, да? Дык вось там усё проста. Ён увесь гарадскі транспарт спажывае 200 мільёнаў кілават-гадзін электраэнергіі на год. Ты зараз скажаш пра ўвесь? Не толькі пра увесь грамадскі гарадскі транспарт, 200 мільёнаў, да? Яшчэ 350 спажывае беларуская чыгунка, і яшчэ мільярд спажывае уся, ну, самі прадпрыемствы, якія гэты транспарт выкарыстоўваюць, да? Ну, гэта маецца на ўвазе, што гэта 1,4 мільярда кілават-гадзін на год. Гэта вось зараз спажывае транспарт. І калі мы узгадаем, колькі электраэнергіі будзе АЭС рабіць, дык яна будзе 17 мільярдаў. Да? Дык гэта дзесятая частка. Гэта дзесятая частка, да. Крыху не дацягвае. Зараз прыкладна 30% грамадскага транспарту ў Беларусі, грамадскага гарадскога, і так спажывае электрычнасць, да? У сэнсе, што вось я казаў, калі 200 мільёнаў кілават-гадзін, трэба гэта вось 30%. Гэта 30%. Калі мы памножым на 3, да, напрыклад, да, 600. атрымоўваецца 600. Да, ну гэта вось пакуль гэта дзесяткі адсоткаў, да. Тут беларуская чыгунка таксама больш электрыфікуецца, але гэта таксама вось, ну пакуль там То бок, у прынцыпе, ў маштабах АЭС гэта дробязі, якія, ну, прынамсі, не дазваляюць апраўдаць яе прызначэнне самастойна. Калі мы кажам пра грамадскі гарадскі транспарт, то так, да, там асноўнае, што можа на сябе прыняць нагрузку, дык гэта ўжо прыватны электрычны транспарт. Я тут хацеў дадаць, да, пра тое, напрыклад, што я чуў у кулуарах, то што эксперты беларускія размаўляюць, што, ну, тут, можа, Павел мне дапаможа, бо я не эксперт у гэтай электрычнасці, у энергетыкі, але вось асноўнае пытанне, што рабіць, напрыклад, уначы, да, калі спажыванне гэтай электрычнасці падае, і вось тут, як кажуць тое, што вось на паверсе ляжыць, тое, што вось гэты прыватны электратранспарт, ён можа быць сапраўднай палачкай, якая можа выручыць, бо тады гэта мара, што будзе грамадзяне ноччу ставіць розетку свае гэтыя аўтамабілі, электракары, і яны вось якраз яны будуць ноччу спажываць гэтая вось дадатковая электрычнасць, якая ў нас можа з'явіцца. І гэта быў бы ідэальны варыянт. Ну, сапраўды так, і па лічбах, ну вось намі зроблены сцэнар, што будзе, калі мы да 50-го года хаця б палову аўтамабіляў зробім электрычнымі. Дык вось калі палову мы зробім электрычнымі, тады вось яны якраз гэтую атомную электрастанцыю і загрузяць. Але мне здаецца, што тэрмін яе службы быў недзе да 2060-го, 60 год, 2080-го. Тады, ладно. Але тут, да, тут пытанне, насамрэч, што будзе танней праз 10 год, электраэнергія ад сонечнай электраэнергіі ветрякоў ці ад АЭС, як бы адно пытанне. А другое пытанне, гэта ўсё ж такі замена
легкавымі аўтамабілями электрамабіляў, да? Ну, прыкладна зараз на год прадаецца 50-70 тысяч аўтамабіляў, да? І з гэтых 50-70 тысяч, ну, можа, там 100 электрамабіляў. Дык каб набраць хаця б там 5%, хаця б 5%, да? Ну, на жаль, вось... Трэба канкрэтна стымуляваць людзей, ствараць інфраструктуру, запрашаць іх, каб яны набывалі электрамабілі. 5% от 3 мільёнаў аўтамабіляў гэта 150 тысяч. Гэта значыць, ну, гэта будзе 10 год. Як бы, да, гэта да 30-х, можа, мы і набярэм, калі пачнем стымуляваць. Тут яшчэ ёсць, мне здаецца, шмат інфраструктурных праблем. У мяне быў суразмоўца, уладальнік Тэслы у лютым даволі даўно, але ён распавядаў вельмі дзіўныя рэчы, калі ён врубае Тэслу ў тым пасёлку, дзе ён жыве, у зарядку, просто ва ўсіх знікае электрычнасць, у тым ліку і ў яго. Ну, і пакуль так будзе, мне здаецца, што сітуацыя будзе змяняцца з электратранспартам у Беларусі не вельмі хутка, і мы выходзім ізноў жа, мне здаецца, на агучванне той думкі, якая ўжо тут прагучала, што, ў прынцыпе, гэта добрая ініцыятыва зрабіць гарадскі транспарт у Беларусі электрычным, але калі наша дзяржава толькі на гэтым засяродзіцца, да, і не будзе развіваць усё астатняе, гэта, ну, можна нават сказаць, не спрацуе, так? Ну, я нават больш скажу, што вось вы вельмі добра, што адзначылі інфраструктуру, нават калі мы кажам пра грамадскі транспарт, нават зараз, калі вось гэта на паліве, яке працуе, то яно, калі інфраструктура нават не... Напрыклад, трэба ведаць, дзе лепшы трамвай, дзе лепшы тралейбус, дзе вялікія аўтобусы, дзе малыя. І вось гэта вельмі важна, без гэтага працаваць не будзе. І вось, ну, трамвай — гэта выдатны від транспарту, напрыклад. Але вось як тое зараз, што атрымліваецца на Полацку, у нас колькі 4 гарады Беларусі, дзе ёсць трамвай, і, напрыклад, нават тое, што ў Мінску адбываецца, калі няма сеткі, яно не дагружаецца, ён уже неэфектыўны. І таму тут вось трэба, каб гэта працавалі эксперты, каб яны кожны від, ён працуе вельмі эфектыўна, калі зроблены спасылкі, каб ён рабіў. Недзе эфектыўна адно, у іншым месцы трэцяе, а можа трэба яшчэ нешта такое зрабіць, каб зменіць інфраструктуру, каб вось гэтыя умовы, яны і тады будзе эфектыўна. Без гэтага просто, напрыклад, купім, зменім, працаваць не будзе, яно зараз так не працуе. Ну, яно як бы будзе працаваць, але не прынясе ніякіх істотных зменаў у грамадства. Можа атрымацца, што мы атрымаем не нейкія выгады, а мы можам атрымаць вялікія праблемы. То бок, у прынцыпе, з электратранспартам ізноў жа не ўсё адназначна, таму што так, ён, відаць, паменшыцца эксплуатацыя газаматорных транспартных сродкаў, менш паліва, менш трэба нафты, менш адкіду ў атмасферу, але мы сутыкаемся з праблемай вытворчасці электрычнасці, да, і звязанымі з гэтым выдаткамі. У Павла Гарбунова запытаюся, калі я не памыляюся, ўсё ж такі, да, АЭС мы будуем, а вось з узнаўляльнымі крыніцамі энергіі ў Беларусі не вельмі радужная сітуацыя, хаця ізноў жа даводзіцца чуць, што нешта развіваецца, што адкрываюцца вялікія палі сонечных батарэяў, але гэта, відаць, не тыя тэмпы, якія б нам дазволілі неяк істотна змяніць за іх кошт грамадства, мадэль спажывання і ўсю эканоміку. Ну, аднаўляльная энергетыка будзе развівацца ўсё адно, як бы хоча, там ёсць адпаведныя законы ці не, няма адпаведных, бо калі яно танна, дык прыватнікі будуць ставіць. І, напрыклад, ветрякі, напрыклад, пад Навагрудкам ветряк, дык там сабе кошт 3,5 цента на кіловат на гадзіну. Гэта вельмі танна, да, трэба сказаць, да, і кан'юнктура рынка такая, што кошты на аднаўляльную энергетыку будуць падаць. Да. Зараз развіццё аднаўляльнай энергетыкі у нас канфліктуе з развіццём атамнай энергетыкі. Все ж таки мы не ведаем, куды дзяваць адно, не будзем ведаць, куды дзяваць адно, дык навошта нам. А па-другое, у Беларусі быў прыняты закон пра аднаўляльную энергетыку, які зараз трэба мяняць. Ну, і ўжо падпісаны ўказ, які ім будзе мяняцца, да? Быў дан добры стымул, да? Быў добры закон, які дапамагаў тым, хто хоча развіваць, гэта развіваць. Але, ну, можа, гады 4 закон пачаў буксаваць, пачалі ўводзіць квоты, дык вось проста яго трэба пераробліваць. Але вось галоўная праблема таго, што
ёсць электраэнергія ад атамнай электрастанцыі, якую няма куды дзяваць, дык Яно няма там стымула, мусіць, да, в прынцыпе. няма ніякага стымулу пакуль. Што ж, сябры, да, хацеў яшчэ дадаць, все ж таки з Павлом Гарбуновым размаўляем, не трэба забывацца яшчэ і пра ровары, да? Вось. І на гэтым нам прыйшоў час скончыць нашу размову, сканчаецца наш час. Мы абмяркоўвалі развіццё электратранспарта ў Беларусі, плюсы, мінусы, падводныя камяні. Мне здаецца, з агромнай колькасці бакоў і граняў мы гэтае пытанне абмеркавалі, і хто хоча мець уяўленне, той, паслухаўшы гэтую размову, будзе яго мець. Дзякуй нашим гостям. Экалагічны актывіст Павел Гарбуноў, нацыянальны эксперт па транспарце ПРААН Павел Астапеня. Да пабачэння. Дзякуй, Да пабачэння. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.